яднанне сілаў на іншых. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Каранавірус, масавы удзел прадстаўнікоў мясцовай вертыкалі ў галасаванні за адзінага кандыдата і нежаданне калег па кааліцыі пераходзіць да пратэснага фармату удзелу ў выбарах. Пра ўсё з-за ўсяго гэтага Павел Севярынец і выйшаў з праймерыз. Ці толькі гэтыя прычыны сталі нагодай, якія падштурхнулі севярынца да выхаду з кааліцыі удзелу ў праймерыз, і ці застаецца ён прыхільнікам пратэснага удзелу ў выбарчай кампаніі? Пра гэта мы сёння і гаворым з маім госцем у студыі, сустаршынёй беларускай хрысціянскай дэмакратыі Паўлам Севярынцам. Павел, добрый дзень. Добрый дзень. Павел, самае першае пытанне, ўсё ж такі, хоць і шмат розных тэм мы маем абмеркаваць, тым не менш, тыя тэзы, якія вот я зараз сказаў, тыя прычыны, каранавірус і удзел чыноўнікаў у галасаванні, гэта ўсё ж такі галоўнае, што вас падштурхнула да такого нечаканага рашэння па выхаду з праймерыз? Камбінацыя гэтых чыннікаў і прывяла да прыняцця такога рашэння. Я патлумачу. Праймеріз мы рабілі дзеля таго, каб на свабодных і дэмакратычных выбарах з удзелам грамадзян Рэспублікі Беларусь выбраць альтэрнатыву Лукашэнку. В першых гарадах, акрамя хіба гарадка, так, мы назіралі адну і тую ж карціну. Я набіраў галасоў болей, чым усе астатнія прэтэндэнты разам узятыя. Не таму, што я такі там прыгожы ці разумны, самы прыгожы там ці самы разумны. Там прыгажэйшых і разумнейшых хапае за мяне. А таму, што я казаў, што галоўная задача, так, каб Лукашенко сышоў, галоўная задача — это зламаць сцэнар фальсіфікацый, бо выбараў няма. Безумоўнага ўдзелу, як у 2015 годзе Скараткевіч, быць не можа. Гэта не варыянт. І менавіта гэта людзі падтрымалі. Калі ўлада ўбачыла берасці, поўная заля людзей, якія скандуюць Лукашенко сыходзь, да так, што там сцены трасуцца, яны зразумелі, што трэба нешта прадпрымаць. Яны адправілі дзесяткі чыноўнікаў з засветкай пашпартоў, яны прад'яўлялі пашпарты, атрымлівалі бюлетэні і ўкідвалі іх за іншага кандыдата. У нас было два адказы магчымыя. Першы з іх — прызнаць, што гэта ўмяшанне, это фальсіфікацыя, потому что это не ёсць свабодныя справядлівыя выбары, калі людзі па загадзе за адгул альбо прэмію ідуць, галасуюць там за аднаго кандыдата па прымусе, так, і сыходзіць нават не чакаючы. Я пераб'ю. А адкуль у вас інфармацыя, што менавіта за аднаго кандыдата? Можа, яны там частка за аднаго, частка за другога? Ну, слухайце, па-першае, яны асабліва не хаваліся, напрыклад, у тым же самым Століне, просто начальнік стаяў і тыцкаў пальцам, значит, у галочку, куды ставіць галочки. Это все было бачна. Ну, по-другое, простая статыстыка. Простая статыстыка мы глядзім. Я перамагаў в некалькі разоў больш набіраў галасоў. І раптам бах, я пачынаю набіраць менш. Якраз таки там, дзе прыходзяць прыхільнікі райвыканкаму. Ну, логіка ж павінна быць нейкая, правильно? Логіка ёсць. В Бярозаўскім раёне там Радзіма Юрася Губарэвіч, я набіраю 35 галасоў, ён 8. Драгічын, сітуацыя перакульваецца. За кошт чаго? Ну, за кошт таго, што дзесяткі райвыканкамоўцаў прыходзяць. Ёсць спісы ж гэтых людзей. У нас же ёсць як бы прозвішчы людзей, якія галасавалі. В сацыяльных сетках просто пачынаеш прабіваць. Не ўсе чыноўнікі ў сацыяльных сетках, але нават ты, якія там ёсць, это бачна. Ну, блогеры это ўжо як бы выяснілі эту сітуацыю. То есть ужо у прэсе былі рэпартажы пра гэта. То есть тут усё зразумела з гэтым. Незразумелая была наша рэакцыя. То есть моя рэакцыя такая: калі умешваецца ўлада і калі гэта ўжо не вольныя выбары, а фальсіфікацыя, мы павінны ставіць фільтр. Альбо у нас ёсць другі адказ. Мы павінны заклікаць людзей: сябры, глядзіце, райвыканкамаўскія прыходзяць, а давайте мы ўсе разам прыйдзем, а давайте мы прыедзем аўтобусамі, а мы вот тут на месцы правядзення праймеріз зробім рэферэндум па пытанні, значит, даверу гэтай улады альбо недаверу. Прыходзьце, калі ласка, паглядзіце ім у вочы, нас будзе больш, іх 50, а нас будзе 200. Ситуація з каранавірусам это стала немагчымым. Збіраць далей масавыя сустрэчы немагчыма. Праводзіць кангрэс дэмакратычных сілаў далей немагчыма. Трэба пераглядаць фармат, а па вялікім рахунку зараз усім сядаць і арганізоўваць штаб народнага карантыну. Таму што злачынная ўлада не ўводзіць карантын, і людзі стаяць перад пагрозай смерці. Ўсё ж такі вот гэтая сітуацыя, ну так,
вы сели, абмеркавалі, вырашылі, што будзем рабіць у такой сітуацыі. І я яшчэ вярнуся да такой тэзы. Губарэвіч, вот калі быў у нас тут в эфіры, ён казаў, чаму вот пакуль былі таксама на першых сустрэчах прадстаўнікі улады, вертыкалі, дзесьці таксама галасавалі, выйграваў севярынец, і гэта не было праблемай, не лічылася праблемай, што вот прыходзяць чыноўнікі. Як толькі, маўляў, пачаў выйграваць Губарэвіч, что гэта зрабілі праблемай. Тлумачу, в першых гарадах альбо яны прыходзілі, не галасавалі, так? Альбо адзін ці два чалавекі, прадстаўнікі райвыканкамаў, там, альбо дзяржаўных установаў, прыходзілі, галасавалі, яны не ўплывалі на вынік. Яны тэставалі эту сістэму. То есть яны хадзілі. Напрыклад, у Меорах там укінуў бюлетэнь, адзін бюлетэнь не запоўнены застаўся. Так? Ну, відавочна, это ягоны. То есть ён вырашыў не галасаваць ні за каго. Так? Дзесьці яны просто прыйшлі, не прагаласавалі. Дзесьці ўкінулі там адзін бюлетэнь. Паглядзелі, што гэта працуе, і ў Драгічыне ўключыліся. І пасля Драгічнай сітуацыі кардынальна адрозніцца ад усяго. Ну, ведаеце, акрамя таго, я спрактыкаваны выступоўца. Я некалькі дзесяткаў гадоў выступаю перад людзьмі, і я ведаю, што гэта за аўдыторыя. Калі ты ўваходзіш у аўдыторыю і перад табой проста сцяна, людзі нават не глядзяць на выступоўцу, на таго, хто на сцэне там альбо перад імі, глядзяць у столь, глядзяць у падлогу, глядзяць у бок, нават у тэлефон не глядзяць. Яны не расслабіліся, яны на важным дзяржаўным заданні, каб не выдаць дзяржаўную тайну. Іх задача дасидзець, взять бюлетень, закінуць за каго трэба і хутчэй адсюль знікнуць. Ну, это абсолютно бачно. То есть, ну, там сляпым можно быть, как не убачить, что нечто не тое отбывается. В Столине наши люди организовывают встречу, я пытаюсь, сколько приблизно будет людей там? Ну, человек 20 будет людей. Заходим, там больше за 50. Откуль? Так с райвыканкама збирали апошние дни, просто нагоняли. И это бачно. Их там большесть. И они уже там не ховались, они фактично были господарами зали. Но с гэтым же трэба нешта рабіць. Альбо закликать людей болей, не можем, коронавирус, альбо ставить некие фильтры. А тут пачынаюцца галасы, што это ж дэмакраты, яны ж таксама грамадзяне, ну давайте там дадзім ім выбраць. Калі мы даем адміністрацыі Лукашэнкі выбіраць спарринг-партнёра для Лукашэнкі, гэта ўжо не праймеріз дэмакратычны. Это конкурс прыгажосці, дзе в журы сидзіць Александр Григорьевич у першым шэрагу і выбірае, хто яму, значит, больш зручны. Все, в гэтым, конечно, тут уже без мяне выбачаеце. Але зараз нават гэта не важна, разумееце? То есть зараз уже праехалі фактычна. Дакладней, праехаў па нас па ўсіх катком коронавірус. І зараз гэта ўжо не пытанне. Зараз пытанне, як нам збірацца і абмяркоўваць новыя варыянты яднання і супрацы дзеля того, каб уводзіць народны карантын і мяняць эту ўладу, злачынную ўладу, якая робіць зараз, вот пакуль мы з вами размаўляем, яна робіць злачынства супраць беларускага народа. Вот вы кажаце, улада не дазволіць улады выбраць самага прыгожага для Александра Лукашэнкі. Ну, да прыкладу, палічылі яны, што для іх самы прыгожы, я не ведаю там хто, Янукевіч, ці Губарэвіч, ці Кавалькова. Але якая розніца для кааліцыі? Ну, хорошо, да, я разумею, не вельмі прыемна, калі севярынец, які паўсюль перамагаў, а потым, ну, по таким вот загадзе выбралі, ну, і пры падтрымцы, скажем так, адміністрацыі выбралі некага іншага. Але ж потым вы ўсе разам сядаеце і пішаце праграму, пішаце усе гэтыя, як павінен дзейнічаць адзіны кандыдат, і ламаеце сцэнар. Якая розніца? Севярынец па агульнаму сцэнару дзейнічаў бы, ці Губарэвіч? Улада, яна цудоўна ведае, што калі яна пачынае вызначаць правілы гульні, то яна будзе прадаўліваць іх і далей. Разумееце? І в тым ліку з датычна стратэгіі. Вось раз перамагае такі кандыдат, які прапануе больш мяккі сцэнар, значит, людзі за мяккі сцэнар, значит, будзем праводзіць больш мяккі, значит, не трэба акцыю пратэсту, значит, не трэба ламаць сцэнар фальсіфікацыі. Давайте зробім так, каб адзіны кандыдат атрымаў 1,5% галасоў. І нічога, акрамя расчаравання і радка ў біяграфіі для гэтага адзінага, Беларусі гэта не дае. То есть все ператвараецца ў імітацыю пад ціскам улады. Улада пачынае рабіцца вызначальным чыннікам. І нічога вы не зробіце, ніякіх вы там не прыдумаеце контрхадоў, калі улада пачынае крок за крокам рэалізоўваць свой сцэнар, сваю стратэгію. Гэты сцэнар можна толькі ламаць. В сітуацыі, пра якую я сказаў, было два спосабы ламання сцэнара. Заклікаць больш людзей прыйсці, вірус зачынена, альбо выходзіць з гэтай працэдуры. Ну, выходим і пачынаем новую гісторыю. Тым больш новая гісторыя просто у нас навачок разгортваецца. Паглядзіце, у нас зараз руйнуецца эканоміка навачок. Што заўтра, значыць, учора што было з рублём, што будзе заўтра, напрыклад. Нафта, чыгунка 4-дзёнка. На чыгунцы уже беларускай 4-дзёнка. Разумееце? Становяцца прадпрыемствы. Студэнты в панядзелак уже абвяшчаюць забастоўку за карантын. Якія тут праймеріс? Тут уже не пра праймеріс ідзе гаворка. Ідзе гаворка пра тое, каб ратаваць народ, ратаваць краіну і патрабаваць адстаўкі Лукашэнкі, які да гэтага ўсяго прывёў.
Вось і все. І тут патрэбныя пратэсты. Праўда, форма гэтых пратэстаў зараз хутчэй за ўсё набудзе форму байкота і нацыянальнай забастоўкі. Масавых пратэстаў таксама рабіць не можна. Той же самы народны карантын. Таму вось зараз вядзем кансультацыі, зараз размаўляем з Статкевічам, зараз размаўляем з еўрапейскай Беларусі, размаўляем з партыяй БНФ, размаўляем з усімі людзьмі добрай волі, раімся з нашым штабам, пастаянна ў чатах у нас перапіска, што рабіць далей. І выснова адна, трэба яднацца дзеля таго, каб дамагацца народнага карантыну. Это зараз пытанне выжывання беларусаў. Мы гэтую тэму яшчэ абмяркуем далей, а я просто каб завершыць хочу вызначыцца з адным момантам. Акурат у гэты момант фактычна, калі вы заявілі пра свой выхад з праймерыз, у нас у студыі у эфіры быў Алексей Янукевич, дзе мы гаварылі, абмяркоўвалі, як там будзе ўводзіцца карантын на паездкі ці не будзе. І раптам пасярод нашай размовы прыходзіць навіна, што вы выйшлі з праймерыз. Для Алексея гэта было вочы такія па 5 копеек. Ўсё ж такі гэта было спантаннае рашэнне. Ці вы рыхтаваліся, гэта было прадуманае ўсё, але не паведамілі сваім партнёрам пра свае планы? Ну, ведаеце, у мяне было спадзяванне, што мы знойдзем развязанне этой сітуацыі. Калі я прыйшоў на штаб, і на штабе мы некалькі гадзінаў размаўлялі пра гэта ўсё, мае прапановы, на мой погляд, выглядалі лагічна. То есть на той момант чамусьці калегаў шакіравала прапанова прызнаць праблемай галасавання чыноўнікаў. Я не зразумеў. Я просто не зразумеў, адкуль вось гэтыя заклікі, а хай яны галасуюць, яны ж таксама грамадзяне, яны ж таксама народ. Это фальсификация, люди. То есть тут, вот эта реакция, конечно, меня ошарашила трохи. Ну и фактично мы голосовали, там некалькі варыянтаў было, так и не было проголосовано, значит, припынение поездок нават. То есть, а что тут говорить? 80% беларусаў выступая за карантин, а мы будем ездить, потому что за одного з кандыдатаў пачалі досыпать чыноўнікі бюллетені. Ну, для мяне это быў пэўным сэнсе шок. Тым не менш, ну вось рашэнне ёсць, што чакаць там пакуль далей? Спантанна ўсё было вырашана. Ну, разумееце, у палітыцы трэба мець цвярозую галаву. Калег, вы... Гэта не ёсць спантаннасць, разумееце? Я перад тым, як прымаць рашэнне, добра думаю і добра малюся. Все гэта было. Вот там на месцы на гэтай сустрэчы. Калі калегі не падтрымліваюць мае вот такія прапановы, я не бачу іншага выйсця, тады як... Фактычна так. Это быў адзін з варыянтаў. Мне, правда, ён здаваўся малаверагодным. Мне здавалася, што проста ў людзей, цвярозае мысленне. Я не ведаю, што там здарылася і чаму вот людзі, якія зараз гавораць, што так, гэта праблема, там заява руху за свабоду, што да, это праблема, это маніпуляцыі. Так чаму тады это немагчыма было прызнаць? Таму што за вас закидывали бюллетені, і эта спакуса спрацавала, то есть вы прынялі эту спакусу. Это як з мандатам Канапацкай. Я вам нагадаю такую гісторыю. В 2016 годзе, калі правацэнтрысты таксама былі ашарашаныя тым, што Лукашенко даў месца, напрыклад, Ганне Канапацкай на акрузе Тацяны Караткевіч, правацэнтрысты сабраліся раіцца. Прымаць гэты мандат ці не? Калі мы прымаем, мы прызнаем фактычна гэтыя выбары. Прымаем, але адначасова мы робімся, маўляў, парламенцкай апазіцыяй, так? І я казаў, я быў адзін з лідараў палітычных партый, які казаў, нельга браць гэты мандат, хлебнёце вы з гэтым. Калегі пагадзіліся, Ганна ўзяла і панесло. З чым это все скончылася, мы з вами бачым. Траянскіх канёў вось гэтых браць нельга. Ні бюллетэняў, которые ўкідваюць за цябе чыноўнікі, ні мандата Канапацкай альбо каму-небудзь іншаму. Это просто нельга браць. Тады не будзе палітычных праблемаў. Тут вельмі проста, это простая маральная пазіцыя, вось і ўсё. Добра, вы прыйшлі да высновы, што і выйсця іншага няма, як выходзіць з гэтай працэдуры праймерыз. Так. Вы выйшлі, прынялі дастаткова такое жорсткае рашэнне, але БХД засталася ў кааліцыі і далей удзельнічае вот у працэдуры абрання адзінага. Як это сумяшчаецца? Значит, глядзіце, для таго, каб прыняць рашэнне беларускай хрысціянскай дэмакратыі, трэба сабраць яе нацыянальную раду. Это больш 50 чалавек. Па-першае, зноў, як быць з народным карантынам і прымаць такое рашэнне. Так? Дзейнічае пакуль рашэнне аб тым, што БХД удзельнічае. Таму што там ёсць людзі, якія арганізоўваюць супольна назіранне. Кампанія права выбору, это практычна тыя ж арганізацыі. Мы не лічым, што трэба разбураць народнае незалежнае назіранне. Яно павінна застацца. Хай яно будзе. Калі хтосьці з БХД бачыць для сябе перспектыву ў распрацоўцы нейкіх дадатковых праграмаў, напрыклад, там працы нейкай супольнай, калі ласка, я не лічу, што тут трэба дзеліць. То есть мы ж удзельнічаем як сябры беларускай хрысціянскай дэмакратыі ў мерапрыемствах і каардынуемся з практычна ўсімі палітычнымі арганізацыямі, з партыяй Пазняка ў Курапатах, без праблем, напрыклад. Да, са Статкевічам там у масавых акцыях, з еўрапейскай Беларусі
у нейкіх інфармацыйных кампаніях. Ну што ж, вот з партыйцамі будзем удзельнічаць у фармаце незалежнага назірання, там можа быць чагосьці яшчэ. Я не прыхільнік таго, каб рубаць і рваць. Калі б быў там эгацэнтрыстам, як зараз кажуць, там сам псіхануў, там сышоў, ну, дабіўся бы таго, каб БХД выйшла. Большасць хрысціянскіх дэмакратаў мяне зараз, канешне ж, падтрымлівае, абсалютна пераважная большасць тых, з кім мы працавалі, з кім мы ездзілі, хто галасаваў, таму тут праблем няма, але я не лічу гэта патрэбным. Таму што супольныя задачы на незалежнае назіранне, там, на каардынацыю, яны застаюцца. І няхай яны будуць. З Юрасём Губарэвічам будзем сустракацца ў панядзелак, таксама абмяркоўваць, што можам рабіць. Далей. Моя прапанова будзе перафарматоўваць эту працэдуру і садзіцца разам займацца зараз народным карантынам і выклікам, які дае нам фактычна народная забастоўка, якая вось зараз ужо напаўзае на Беларусь. А чаму толькі ў панядзелак? Вот, здаецца, тут такія пытанні, якія вот трэба вырашаць зараз, калі не учора. Ну, справа ў тым, што мы сустракаемся паралельна з іншымі людзьмі. Сустрэчы праходзяць з прадстаўнікамі практычна ўсіх партый і арганізацый. Это все час. Вот на панядзелак, ну сёння вот дамовіліся з Юрасём, што панядзелак сустрэнемся. Час просто трэба, таксама ж гэта стрымы, гэта перапіскі, мне па некалькі соцень паведамленняў прыходзіць у дзень у сацыяльных сетках. Дарэчы, пра вашыя стрымы, паведамленні і пытанні людзей. Якое пытанне было, падалося вам самым вострым, самым, ну, можа быць, актуальным? Якое б вы вот сказалі? Вот што далей? Вот самае вострае, самае актуальнае пытанне, што далей? Ну, ведаеце, вот тут у агульных рысах адказаць можна. Гэта фактычны байкот, так, рэжыму. І гэта байкот, які перарастае ў нацыянальную забастоўку. З палітычных хадоў я бачу ва ўмовах каранавіруса толькі такі ход. Масавыя пратэсты зараз наўрад ці магчымыя. Просто по причине того, что нельга вялікіх скапленняў людзей просто допускать. Працягваць там нейкія працэдуры праймерис, но это уже не мае сэнсу фактычна. Працягваць там самастойную кампанію, якую вылучацца, напрыклад. Ну, гэта таксама не в сённяшніх умовах, это просто нічого не дае і ні да чаго не прыводзіць. Застаецца вось ізноў жа натуральны байкот, які фактычна зараз адбываецца, народны карантын і нацыянальная забастоўка. Тое, на што, я думаю, павінны працаваць зараз усе прытомныя, все свядомыя супраціўнікі рэжыму. Лукашенко павінен сысці, ён не можа справіцца з гэтай сітуацыяй, пра прычыны можна гаварыць далей. Это злы ўмысел, альбо гэта просто непрафесійнасць, это уже не важна, ён просто павінен сысці. Каб людзі самі разабраліся з гэтай бядой, адказалі на пагрозы віруса, адказалі на пагрозы незалежнасці, пачалі будаваць новую Беларусь. Это робіцца зараз просто бачным усім. Людзі ў шоку ад таго, як паводзіць сябе ўлада. Лукашенко да гэтага меў рэйтынг 12-30%. На момант зімы у нас ёсць такія дадзены ад незалежных сацыолагаў, ад украінскіх сацыолагаў, якія мераюць сітуацыю ў Беларусі. А зараз это ў некалькі разоў менш. Пасля гісторыі з каранавірусам это яшчэ менш. А пасля таго, як лясне эканоміка, это просто будзе дно. І ў Лукашэнкі не застанецца апоры, акрамя сілавікоў. Да і сілавікі, я думаю, што пачнуць хістацца. У гэтай сітуацыі апазіцыя павінна браць ініцыятыву ў свае рукі. В панядзелак пачынаюць баставаць студэнты, патрабуючы карантыну і дыстанцыйнага навучання. Падтрымаць іх усімі сіламі, арганізоўваць кампанію ў іх падтрымку. Александр Лукшин пытаецца, ці каштуе подпіс савярынца той паперы, на якой яна была пастаўленая. Ну, я так разумею, што размова ідзе пра тыя дамоўленасці, якія былі да пачатку праймерыза падпісаны ўсімі лідарамі і удзельнікамі праймерыз. Ці парушылі вы што-небудзь, якія-небудзь дамоўленасці сваім выхадам? Значит, глядзіце, мы дамаўляліся, што мы правядзем свабодныя і справядлівыя выбары. Этых выбараў у Беларусі не было 25 гадоў. Мы іх праводзілі да таго моманту, пакуль пачаліся дзяржаўныя ўкіды. Калі адбываецца дзяржаўны ўкід, это ўжо не ёсць свабодныя і справядлівыя выбары. То есть гэта фальсіфікацыя, гэта ўкід. Альбо мы называем гэта ўкідам, альбо мы заплюшчваем вочы і кажам, ну, нормально. То есть с таким я мириться не буду. То есть я тады перастаю быць апозіцыянерам. Я тады пачынаю удзельнічаць у сцэнарыі ўладаў. І мой подпіс быў за пратэст, за Лукашенко сыходзь, за тое, што мы все разам дзейнічаем супраць улады. Калі мы удзельнічаем у сцэнарыі ўлады, чаго вартыя іншыя подпісы тады? Іх трэба пераглядаць, разумееце? Тут вот, відаць, крыўда. Ну, дарэчы, Павел, я не один раз вот гэтую крыўду ў дачыненні да вас чуў. Вера Коран піша, самае вострае пытанне ён выдаляе і карыстальнікаў баніць. Вот про тое, што любіце баніць, я ўжо чытаў не один раз у Фейсбуку. Што ж вы такі... Развялося троляў, баніць трэба.
тролям разгуляцца мы таксама не дадзім, як і чыноўнікам, якія галасуюць на праймеріз. Не дадзім. От вы... Аж страшно бачыць вас кіраўніком краіны. Вот так вот забаніце на валадарку. Троляў, на валадарку ніхто баніць не будзе, але тролям нельга даваць свабоду. Тролі, іх задача інфармацыйна пасеяць, значыць, там сумятню, пасеяць расчараванне і так далей. Яны это прафесійна робяць. Яны просто падчас маіх стрімаў там дзесяткі пачкамі просто кідалі. Гэтае пытанне, канешне, выдаляем. Канешне, выдаляем, а як інакш. Шмат казалі пра тое, што байкот, сапраўдны байкот арганізаваць можа быць нават цяжэй, чым, там, скажем, іншую якую працэдуру дамагчыся празрыстых сумленных выбараў. Зараз вы кажаце ўжо не пра байкот, ўсё ж такі не пра масавыя акцыі пратэста, а пра ўсеагульную забастоўку. Ёсць сілы на это зладзіць? Глядзіце, студэнты нават без апазіцыі падымаюцца на гэту забастоўку, таму што патрабуюць народнага карантыну. Прадпрыемствы спыняюцца самі па сабе ўжо. Гэтая забастоўка, яна натуральным чынам насоўваецца на Беларусь. Чыгунка 4-дзёнка толькі што прыйшла навіна. То есть гэтая нацыянальная забастоўка, яна адбываецца па факце. І ў апазіцыі ёсць выбар альбо не заўважаць гэтага ўсяго і займацца сваімі справамі, умоўна кажучы, альбо прымаць у гэтым удзел. І выкарыстаць эту сітуацыю для того, каб змяніць рэжым. Калі мы гэтым не скарыстаемся, тады чаго мы варты? А ёсць магчымасць карыстацца гэтым? Вот пры тых рэсурсах апазіцыі з аднаго боку, а з другога боку ўсё ж такі пры том супрацьдзеянні ўлады, якое мы маем. Глядзіце, рэжым моцны, мы абмежаваныя ў сродках, але народ за нас, народ зараз супраць гэтай улады. Это уникальная магчымасць, і эта магчымасць павінная прывесці да таго, што рэжым, который 26 гадоў гробіў беларусаў, мусіць сысці. Мусіць апазіцыя аб'яднацца, арганізавацца і займацца менавіта гэтым. Менавіта гэтым. Нават недалёкімі там выбарамі, не высвятленнямі адносін, а менавіта вось гэтым. Вы лічыце, што это магчыма? Вось зараз нават гэты праймерыз паказаў, што апазіцыя не можа аб'яднацца ўся цалкам, а калі аб'яднаецца, то гэта аб'яднанне недоўга жыве. Глядзіце, людзі ж не дурныя, яны бачаць, хто змагаецца, хто імітуе. Так? Хто гатовы удзельнічаць у сцэнарыі ўладу, хто не гатовы. Все там як бы маски скінутыя, мы выяснілі. Гэтыя паддаюцца спакусе, гэтыя гатовыя, гэтыя не гатовыя. Ідзем далей. А далей мы ідзем, вот якраз сутыкаемся з рэальнасцю каранавіруса. Смяротная эпідэмія, і тут нават без усялякай палітыкі, тут трэба ратаваць народ. Тут трэба ратаваць народ, і трэба прымаць для гэтага меры. Магчымасці, яны, канешне, мінімальныя. Гэта інтэрнэт, гэта нейкі там асабісты ўплыў, і ўсё. Але гэтых магчымасцяў можа хапіць для таго, каб сітуацыю змяніць. Самае галоўнае прыналегчы разам. Блогеры гэта могуць зрабіць. Грамадска там актыўныя, вядомыя людзі гэта могуць зрабіць. Палітыкі гэта могуць і павінны рабіць. Всім трэба рабіць это разам. Народны карантын. Трэба патрабаваць увядзення карантыну ад дзяржавы, калі яго няма, арганізоўваць народны карантын сярод людзей. Забастоўка дзеля гэта значыць забастоўка. Сяржук вот вельмі хоча пачуць вашага адказа, таму што нават 2 разы пакінуў адзін і той жа каментар. Можа быць, праўда, ён бы яго пашырыў, тым не менш. Ці раздзяляе Павел еўрапейскія каштоўнасці, у аснове якіх ляжаць правы чалавека? Я думаю, што няма сумневаў у тым, што Павел раздзяляе, а в сэнсе пашырылі пытанне. Глядзіце, раздзяляем, падзяляю дакладней еўрапейскія каштоўнасці, у аснове якіх ляжаць правы чалавека, кропка. Мы падпісваліся пад гэтым і ў пагадненні адзінага, мы сцвярджалі пра гэта ў праграме беларускай хрысціянскай дэмакратыі, это ёсць паўсюль. Всё. Тут, відаць, на вашу любимую тэму намёк быў. Зараз далёка не да гэтай тэмы. Да, далёка не да гэтай тэмы. Груф 6 пытаецца, наколькі, на ваш погляд, верагодна паўтарэнне ўкраінскага сцэнару ў Беларусі? Усё можа быць. У сітуацыю з каронавірусам мы можам проста акунуцца ў сярэднявеччы, мы можам акунуцца ў сітуацыю старадаўніх эпідэміяў. Калі людзі сядзяць па хатах, не працуюць дзяржаўныя установы, фактычна дзяржава не функцыянуе, просто ўсе сядзяць у сваіх там крэпасцях, як кажуць, а каманды эвакуатараў прыязджаюць і, значыць, медыкі там забіраюць цяжка хворых, альбо там магільшчыкі хаваюць тых, хто памёр. Это все реально, это абсолютно можа быць. З сённяшняй палітыкай уладаў, з сённяшнім
вар'яцкім просто планам Лукашэнкі нічога не рабіць, піць гарэлку, ездзіць на трактарах, мы можам просто въехаць у такую страшную эпідэмію ў самым цэнтры Еўропы. Ну вы зараз кажаце пра ўсеагульную забастоўку і найперш зараз, наколькі я разумею, у вашых мэтах гэта дабіцца, дамагчыся увядзення карантыну. Скажыце, вот ўсё гэта астатнія планы, там нейкі ўдзел палітычны і гэтак далей, наколькі яно магчыма, калі ўведзены будзе карантын аж да надзвычайнага становішча, як у некаторых краінах? А надзвычайнае становішча гэта і абмежаванне СМІ і свабоды перамяшчэння, свабоды слова і ўсяго астатняга. Усё гэта зразумела, але нават у Польшчы ўводзілася надзвычайнае становішча. Чым яно скончылася, мы памятаем. Праз некалькі гадоў яно скончылася падзеннем камуністычнага рэжыму. Пачаўся дэмантаж камунізму ва ўсім свеце. Гэтыя рэчы ва ўмовах эпідэміі надзвычайнае становішча, калі проста людзі паміраюць з-за некампетэнтнасці мінімум альбо злога ўмысла максімум улады, люди пачынаюць разумець, хто вінаваты. І эта сістэма пойдзе ў разнос. Знутры нават знутры. То есть это просто логіка гісторыі. Колькі это зойме па часе, невядома, але зараз Лукашенко зрабіў фатальную памылку. Я думаю, што менавіта яна будзе каштаваць яму улады. Вы сказалі пра тое, што зараз апазіцыі трэба аб'ядноўвацца. А ўсё ж такі, вот больш падрабязна, якія ідуць перамовы, з кім перамовы, ці можна сапраўды аб'яднаць усю апазіцыю на сённяшні дзень вот з гэтым сітуацыяй? Я памятаю, як гадоў колькі там 5-7 таму вы былі прыхільнікам за тое, каб аб'яднаць апазіцыю, выбраць адзінага кандыдата, прычым самі на той момант нават не ўдзельнічалі ў гэтым працэсе. Адмыслова вылучаўся, каб астатнія маглі не вылучаўся, каб астатнія маглі дамовіцца. Да, вот зараз вы такі вот аб'яднаўчым ізноў фактарам спрабуеце сыграць. Ну, а на якім этапе гэты працэс? Ну, глядзіце, на якім этапе гэты працэс. Я думаю, што ў бліжэйшы час, можа быць, нават і сёння будзе супольная заява, платформа адразу некалькіх вядомых у Беларусі палітыкаў наконт народнага карантыну. Акрамя таго, я думаю, што, можа быць, нам удасца скаардынавацца практычна з усімі дзейснымі структурамі адносна падтрымкі людзей, якія патрабуюць карантыну дзяржаўнага і забастоўкі студэнтаў панядзелкавай, першую чаргу. Я думаю, што ў гэтым дзеянні якраз мы будзем яднацца. У дзеянні і ў духу. Таму што ў тэорыі, у бясконцых размовах, ведаеце, там в спрэчках, што такое дэмакратыя, пакуль тут каранавірус лютуе. Так? Мы гэтага не знойдзем адзінства. Мы знойдзем это адзінства ў дзеянні на карысць беларускага народа. Я вярнуся да праймерыс і зараз ужо цікава ваше меркаванне, як ужо атрымліваецца чалавека старонняга, вот з боку вы як назіраеце. Яны працягваюць гэты свой працэс. Галасаванне зараз перайшло в інтэрнэт, галасаванне і гэтак далей. 3 кандыдата, але 4 структуры засталося. Як вы лічыце, вот што з гэтым рабіць? Варта ці гэта як успрымаецца людзьмі працяг гэтага працэсу? Ну, ведаеце, ўжо это фактычна на перыферыі. Это на перыферыі палітыкі. То есть, калі за гэтым назіралі, яно пачыналася, зараз усё засціць каранавірус. І я хочу просто, патлумачыць, на данный момант это уже нават нікому не цікава, по вялікім рахунку, што там будзе. Можа быць, Лукашэнку цікавіць, хто будзе ягоным партнёрам з дэмакратычнага лагеру, і ён там будзе там зноўку дапамагаць падкідваць в інтэрнэце штосьці, там, ці падкідваць на сустрэчах што-небудзь. Это не мае ніякага значэння. То есть, тыя 1,5%, якія намалююць на фінішы, чалавеку, які не ламае сцэнар фальсіфікацыі, а проста ўдзельнічае, это так званы безумоўны ўдзел 2015 года сцэнар, это нікому не цікава. Акрамя, можа быць, гэтага чалавека і яго каманды. Ну, все. То есть, это не цікава нават актывістам палітычных партый. Я перакананы, што там не будзе ні сабрана 100 000 подпісаў, это просто не пра што зараз. Ці азначаюць зараз гэтыя вашыя словы, што вы, вот як асобны палітык, Павел Севярынец, далейшых выборах, в выборчым працэсе удзельнічаць не будете. То есть збіраць подпісы. На гэты момант я просто не бачу ў гэтым сэнсу. Я бачу сэнс у прамых палітычных дзеяннях адносна таго, каб дамагчыся карантыну. Усё. В астатнім я просто не бачу ні сэнсу, я не бачу падставу нават, то есть будуць там абвешчаныя выборы, не будуць, по вялікім рахунку это зараз не важна. Зараз ідзе гаворка пра жыццё і смерць. Мы можем неяк паўплываць. Давайте будем уплываць. Калі мы можем змяніць гэты рэжым праз тую самую нацыянальную забастоўку, давайте падтрымліваць яе. А выборы, шмыборы, это уже зараз, ведаеце, это справа другая, третья, 10.
Лукашенко можа ад надзвычайнага становішча да адмены выбараў там все што заўгодна зараз выкарыстоўваць. Але каранавірус не толькі нашыя планы мяшае і перакульвае, але і перакульвае планы Лукашэнкі, і планы Расіі таксама. І ў глобальным сэнсе это зараз тэма нумар 1. Трэба з яе зыходзіць, і трэба зыходзіць з таго, што можна зрабіць зараз, і тое, што магчыма зрабіць цяпер. Ну, правакацыйнае пытанне. Стары Маісеевіч Габрэй піша: Юрась Губарэвіч атрымаў грант ад Айрай на правядзенне гэтага цырку. А што атрымалі вы? Ну, у мяне інфармацыі пра гранты няма. Значыць, што атрымаў я? Я атрымаў досвед народнай дэмакратыі прыблізна ў 10 гарадах, дзе мы выходзілі, агітавалі людзей, людзі галасавалі адкрыта ў празрыстую скрынку, мы ўбачылі прамень святла ў цёмным царстве, як той казаў. Гэта магчыма, і дэмакратыя працуе. Так? Вось гэта я атрымаў. Атрымаў падтрымку людзей, якія таксама паверылі ў тое, што Лукашэнку можна змяніць. Гэтыя людзі зараз падтрымліваюць, я думаю, што гатовы ісці далей. Ігор Барысаў глядзіць наш эфір і кажа: на жаль, Павел не камандны ігрок, яго выхад з праймерыс акурат паказчык таго, што не гатовы да супольнай працы і супольнай стратэгіі. Не гатовы? Шаноўнаму Ігору Барысаву я паведамлю, што ў нас ужо 12 гадоў у беларускай хрысціянскай дэмакратыі 4 сустаршыні, якія працуюць камандай, 4 сустаршыні. Яны мяняліся нават, это розныя людзі былі. Таму камандзе я працаваць умею і магу. Але каманду трэба адрозніваць ад важных рэчаў: апазіцыя мы ці не апазіцыя, змагаемся мы ці імітуем. Калі змаганне ператвараецца ў імітацыю альбо следаванне сцэнару адміністрацыі, канешне, я выходжу, а вы што хацелі? Дзеля адзінства я буду працаваць на Лукашэнку, дзеля адзінства апазіцыі, і вся апазіцыя туды пацячэ. Ну, што было з «Гавары праўду», што з Гайдукевічам зараз? То есть, дзе яны зараз? Яны спрабавалі дамовіцца з уладай і праімітаваць апазіцыйную дзейнасць, каб атрымаць нейкія там асабістыя выгоды. Ну, сябры, калі мы ідзем па гэтым шляху, мне не з вамі. Все, тады праводзім лінію. Калі вы гатовыя змагацца з гэтай уладай, тады давайте, калі ласка, зараз змагацца з уладай. Галоўнае пытанне змагання з уладай зараз народны карантын. Давайте дамагацца яго разам. Нік не магу прачытаць нават. Як севярынец можа жыць у пастаянным ціску з боку спецслужбаў? Ці не сказваецца гэта на яго псіхалагічным стане? Затрыманне Дзяніса Урбановича, пастаянная слежка, ціск на калег і сяброў, а таксама незакрытыя суткі, якія вісяць над Паўлам як дамоклаў меч. Ну, можна яшчэ дадаць некалькі штрафаў. Вот літаральна за апошнія дні мне прыйшлі пастановы ад судовых выканаўцаў на 4 такія штрафы. Это все таксама вісіць, і гэта все таксама ёсць. Але, сябры, это не куля ў галаву. З гэтым можна жыць і можна змагацца. В 37-м годзе просто стралялі ў галаву. Зараз не. Таму, в прынцыпе, это не смяротна, это можна адужаць, калі проста мець мэту. Мэта такая: служыць Беларусі, яе народу і дамагчыся змены этой улады. Я не хачу, каб мой сын жыў у краіне, дзе яго будуць цкаваць за беларускую мову альбо дэмакратычныя перакананні. Таму мы будзем дамагацца таго, каб гэтая ўлада сышла. І я думаю, што зараз для гэтага складаюцца ўмовы. Самастойна ў выбарах удзельнічаць не будзеце, а станеце 31-м кандыдатам пратэсту Статкевіча. З Мікалаем Статкевічам, я думаю, што мы будзем каардынаваць дзейнасць, але у той схеме я сябе не бачу. Я думаю, што там будзе шмат годных людзей, мы з імі будзем каардынавацца. Я лічу, што гэта дастаткова такая смелая тэхналагічная схема. Калі іх зарэгіструюць, то я думаю, што Мікалай Статкевіч здольны будзе паўплываць на палітычную сітуацыю. Мы будзем каардынавацца з ім. Тут я ведаю шмат дастойных людзей, якія ў гэтай схеме ідуць. Ольга Мікалайчык, Павел гонар БХД, менавіта ён і захаваў іх на плаву. Дзякуючы чаму хрысціянская дэкларацыя засталася як апазіцыя не на словах. Але вот мне цікава, вы зараз трапляеце ў лагер Мацкевіча і яго прыхільнікаў? Ведаеце, я ў лагеры абаронцаў Беларусі. Той, хто там зараз ёсць, будзем працаваць з імі поплеч. Я перакананы, што абсалютная большасць людзей, якія зараз ёсць у апазіцыі, яны падзяляюць меркаванне, што зараз самае галоўнае — это дамагацца адстаўкі Лукашэнкі, ўвядзення карантыну ў Беларусі. Разборкі можна адкласці на потым. Паўтаруся, я там не збіраюся ладзіць які-небудзь там ток-шоу і выясняць, хто там мае рацыю, хто не. Сказаў, пайшоў далей. То есть успрынялі, не успрынялі, там это іншае пытанне. Зараз іншыя патрэбы. Іншыя справы. Зараз вось якраз пытанне жыцця і смерці для беларускага народа. Давайце займацца гэтым.
Давайте займацца гэтым. Крок нумар 1. Все ж таки, вот можа Севярынец зараз распісаць пакрокава, што ён будзе дзейнічаць. Вот як толькі выйдзе са студыі Еўрарадыё і далей. Другі, трэці крок, бліжэйшы час. Ну, па-першае, это будзе заява адносна народнага карантыну. То есть, калі дзяржава не ўводзіць дзяржаўнага карантыну, нам усім трэба пераводзіць сваё ўласнае жыццё ва ўмовы таго самага карантыну. Это шмат пунктаў ад самаізаляцыі на момант пандэміі да дапамогі блізкаму. Это все даволі складаныя рэчы, але ўвесь свет зараз праз гэта пачынае праходзіць, Еўропа ў першую чаргу. Другое, гэта дамагацца дзяржаўнага карантыну. Таму што менавіта дзяржава ёсць галоўным працадаўцам у краіне, менавіта дзяржава зараз уплывае на тое, што там адбываюцца футбольныя матчы, адзіная краіна ў Еўропе там і так далей, і так далей. Все гэта трэба спыняць, зачыняць і рыхтаваць сістэму аховы здароўя. Трэцяе, это падрыхтоўка сістэмы аховы здароўя. Развалілася сістэма аховы здароўя ў Італіі, нават у Італіі, з яе крутой медыцынай. Што будзе ў нас, это страшна падумаць. Таму патрэбны зараз народныя высілкі для таго, каб разгортваць гэтыя інфекцыйныя шпіталі, для таго, каб закупаць апараты штучнага дыхання, для таго, каб праводзіць гэтую прафілактыку. Вось гэта трэба рабіць. Ну і, канешне, па-за гэтым усім стаіць патрабаванне, палітычнае патрабаванне Лукашэнку ў адстаўку. Ён давёў да такога стану. Это ён адзіны ў Еўропе зараз праводзіць гэтую тупую чалавека-ненавісніцкую палітыку, што ён там разгружае пенсійны фонд такім чынам, ці ён проста нішчыць народ, які адмаўляецца яго падтрымліваць. Это геноцид, ці што гэта? Мы павінны заклікаць яго да адказу. То есть он павінен сысці, мы павінны дамагацца гэта. Калі для гэтага патрэбна нацыянальная забастоўка, будзе забастоўка. Народ сам будзе баставаць і патрабаваць карантыну. Але вот сітуацыя, у якой вы апынуліся з гэтым вот праймерас, вот прыняццём рашэння і гэтак далей, не прымусіла вас да рашэння, што вот гэтаму былому калегі я руку болей не падам? Слухайце, я размаўляць буду з тымі людзьмі, якія гатовы змагацца за Беларусь. Да будзем мы падаваць рукі там людзям. Ну, і нема праблемаў. З Рыгорам Кастусёвым была сітуацыя. Акцыя незалежнасці, он прыйшоў, падаем руку. З Юрасём Губаревичем: Юрась, ты гатовы дамагацца народнага карантына? Гатовы? Падаем руку, давай садзімся, працуем, і што мы можам для гэтага зрабіць. Все, нема праблем. Ну і на заканчэнне, выбары будуць ввогуле ці, можа быць, адменяцца? Я не аракул, ведаеце. Тут я не магу прарочыць і казаць, будуць ці не будуць. Я ведаю дакладна, што зараз проста над беларускім народам навісла смяротная небяспека. Трэба супольна яе адбіваць, трэба супольна абараняцца, і менавіта гэтым зараз трэба займацца. Дзякуй вялікі. Павел Севярынец, які пацвердзіў зараз две галоўныя тэзы. Супраца апазіцыі будзе працягвацца, праўда, ўжо ў іншым фармаце і з іншай нагоды, а ў выбарах далейшых ён удзельнічаць не будзе. Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы. Дзякуй, Павел. Дзякуй вам.